Ей был присвеченный специальный листок новинов, выпущенный у Нюрнбергу у 1514 годе. Яна вошла в европейские военные хрестоматии как узор удалой тактики змагання с большими силами врага. Это была еще одна славная сторонка нашей героичной истории. Первая третина 16-го стагоддзя прошла у амаль бясконцых войнах с московским князством. Летописи сведчаць, принамсі, про 13 походов московских войсков на нашу территорию. Звычайно, мэтай захопников был Смоленск. Становище ускладнялося тым, что у гэты час почастіліся наезды крымских татаров на белорусские земли. До активных дзеянняў крымского хана закликал и Василь III. До того ж надзейным поплечником московского князя стал Тевтонский орден, який разлічваў вернуть помежные с польским королевством Гданьск, Торунь ды іншие земли. Над великим князством литовским и польским королевством нависла серьезная небезпека. Ситуация стала еще больше напруженной, коли с Василем III увойшов у Хаврус император Святой Римской империи Максимилиан I. Але и он различивал только да помогчи ордену вернуть одобранные поляками земли и у военной подтримцы супрать белорусско-литовское господарство московскому князю адмовил. Улетку 1514 года 80-тысячное московское войско перейшло межу помеж державами. А володавши Смоленском, рушила далей углыб белорусских землев. Насустрач яму было накіраванае амаль у три разы меньшее великолитовское войско. Кіраваў яким найвышэйший гетман княства Константин Острожский. Константин Острожский – один из самых славутых героев белорусской истории. Походил с роду турово-пинских князёв. Войсковую службу почав делом у боротьбе с крымскими татарами и у войне супрать московской державы у 1508 годе. Дякуючи войсковому таленту, во узросте 37 годов отримал чин найвышейшего гетмана. Найвышейший гетман – головная войсковая посада у Великим князстве литовским. Кіраўнік усіх вайсковых сілаў дзяржавы. У змаганні з крымскімі татарамі і маскоўскімі заваёўнікамі Астрожскі не меў сабе роўных. Згодна з надпісам на ягоным надмагіллі, гетман 63 разы дамагаўся перамогі над імі. У Европе Константина Астрожскага называлі Ромулам, Сципіёнам, нават другим Ганнібалам. 8 вересня поміж Оршай і Дубровнай на берагах Дняпра і Крапівны войскі сустрэліся. Тактика московських ваяводов была вельмі простой. У вальной сечы разбить колькасна слабейшее войско Великого князства Литовского. Разлік Константина Астрожскага быў іншы. Напярэдадні таемна пад пакровам лесу гетман размясціў за асноўнымі сіламі правага крыла войска усе гарматы і частку пяхоты з агнястрэльнай зброі. У пэўны момант бітвы вялікалітоўская конніца пачала адступаць, а потым і кінулася на ўцёкі. Прадчуваючы хуткую перамогу, основные силы московцев скировались ей на уздогон. Але нечакана, небыто утекающая кавалерия Острожского вывела погоню на схованную артиллерийскую засаду. Мощный гарматный огонь нанес великие страты основным часткам московского войска. У им началась паника. Переследование утекачов протягивалось и после битвы. Легендарной стала рака Крапівна,
вода у якой стала крывавай, а сама рака, поводле народных паданняў, з-за вялікай колькасці трупаў нават запаволіла свой бег. Калі гаварыць біту пра біту пад Оршай, несуразмеральна розныя сілы. Некалькі разоў колькасць маскоўскіх войскаў перавышае колькасць нашых войскаў. Дзяржава не была падрыхтаваная наша. Наша традыцыйная дзяржава была. Апалчэнне шляхецкае, сяляне працуюць, шляхта бароніць. І тут сутыкаемся з дзяржавай азіяцкага тыпу, которая агромныя сродкі, агромныя войскі сканцэнтравала. Вымушаны былі бараніцца тым, што маем. І вось бітва пад Оршай, якая мае больш маральнае значэнне, чым стратэгічнае значэнне, гэта быў прыклад таго, як перамагчы малымі сіламі. Яна голасна разнеслася, канешне, па ўсёй Еўропе, пра яе складалі песні. Яна ўсё не мае маральнае значэнне, от дзень беларускай вайсковай славы пад Оршай. Але гаварыць, калі гаварыць пра ваеннае значэнне, не трэба забываць, што ў тым самым годзе Масква адабрала нам Смаленск. Вось таму пра гэта трэба памятаць. І не заўсёды удавалася перамагчы ворага малымі сіламі. Гэта паказвае гісторыя. Але гэта была бліскучая перамога, дзякуючы таленавітай арганізацыі, дзякуючы добраму камандаванню, дзякуючы мужнасці. Але гэта была такая перамога тактычная. Стратэгічна мы аддавалі землі Маскве. Знішчэнне галоўных сілаў ворага часова спыніла ход ваенных дзеянняў. Трыумф пад Оршай умела скарыстаў у дыпламатычных стасунках вялікі князь Жыгімонт Стары. Пасля весткі пра вынікі бітвы імператар Максіміліан I адмовіўся ад хаўрусу з маскоўскім князем. Перамога пад Оршай была раўназначна абароне суверэнітэту вялікага княства. Яна сарвала генеральны наступ Масквы, а таксама дазволіла вярнуць страчаныя Дуброўну, Крычаў і Мсціслаў. Дзякуючы тактычнаму генію Канстанціна Астрожскага, 8 верасня 1514 года увайшло ў гісторыю як дзень беларускай вайсковай славы.